Добрый дзень, паважаныя сябры! Сёння мы пачытаем з вами цудоўную казку, якая называецца «Калі ціха, не будзі ліха». І напісаў гэту казку беларускі пісьменнік Павел Місько. І змешчаны на ўсё гэтым зборніку, які называецца «Прыйдзі дзень, залацень». «Куды ты ўжо навастрыўся? Сядзеў бы седнем!» сварылася баба на деда. «Пайду рунь пагляджу. Дождзікі добрыя недаўно прайшлі. Тата, і я з табой», сказаў ванятка. «І мне цікава, як жыта і пшаніца растуць». «І я пайду з вамі», сказаў сабака брахун. І я», сказала курка рабка, чырвоная шапка, певень пяюн і каток буркаток. Толькі конь гнетка і казёл сідыр не прасіліся, далёка былі. Пасвіліся лезь не каля самой трутаракані. Але як? Смех ды і годзе. Гнетка скуб траву, а сідыр стаяў яго на спіне, трос барадою і курыў люльку. І хто яму даў гэтыя труты? Ідуць дзета ў лас з ваняткам у поле глядзець рунь, а ўсе, хто прысуседзіўся, за імі трухаюць, тэпаюць. Дзед ідзе і расказвае гісторыю. Прадаваў адзін чалавек гарбузы на базары. А ішоў па базары пан, у якога крыху не ўсе былі дома. Дурнаваты такі крыху пан. «Што гэта ты, хаме, прадаеш?» крычыць пан. «Загарадзіў мне дарогу, паставіў воз упоперак». «Яйкі прадаю, ваша скавароддзе», адказвае хітры мужик. «І лжэш, галган!» крычыць на яго пан. «Хіба я не ведаю, не бачу, якія яйкі бываюць. Прымай воз з дарогі, мне тут ісці трэба». Паночку, дык то курыныя яйкі, іх усе ведаюць. А гэта, ваша скавароддзе, заморскія. Бачыце, якія вялікія і з хвосцікамі. З іх жарабяткі выводзяцца. Ды не простыя, а рысістыя, высокай пароды. Прыгажуны, што свет не бачыў. Ні аднаго пана ў акрузе, ды і ва ўсім нават свеце няма такіх, расхвалівае мужик свой тавар. «І лжэш, галган!» зноў крычыць пан. Але ўзяў аднаго гарбуза ў рукі, паціскаў, патрос, на святло паглядзеў, скрозь гарбуз пальцы пабстрыкаў па ім. «Даль Бог не хлушу, ваша скавароддзе, каб не з гэтага месца сысці, не з'ехаць, каб я ніколі ў дзень не спаў, а ўночы не еў. Во, з гэтага яйка вы на хвосцік яго паглядзіце. Вы ж у хвастах конскіх добра разбіраецеся, праўда? З гэтага буланы жарэбчык выведзецца, а вось з гэтага шіўка белая грыўка. Крышку у яблыкі, а вось з гэтага сквараны конь, як смоль, а з гэтага дэраш, а з гэтага палавы з златою грываю, золотым хвастом да зямлі, а з гэтага пярэсценькая, як сарока, кабылка. «Не трэба мне сарока», пан бурчыць, «во гэтага падай», паказвае на аднаго гарбуза. «О, палавы з залатою грываю! Ого, пана тонкі густ! Во, бярыце, калі ласка! Цяжкі які! 100 рублёў з вас, як аддаць?» «За адно яйка 100 рублёў?» вызвярыўся пан. «Здзекуешся, быдла?» «Ой, пане, за аднаго жарабца з залатою грываю і ўсяго 100 рублёў?» Мужик кажа пану. «Як задарма? А не хочаце трымаць гадаваць, не захочаце, дык прададзіце за 1000 рублёў. Вунь які барыш яшчэ возьмеце. Але я вам раю не прадаваць гэта яйка, бо гэта яйка ў мяне менавіта адзінае. А вось буланчыкаў 3, вараных 2, сіўкаў 4, а цана ім меншая, усяго па 80 рублёў. Ну, добра», нехаця згаджаецца пан, «бяру, вось табе 100 рублёў». «Смяецеся, ваша скавароддзе, за золата трэба і плаціць чыстым золатам, а не паперкаю. Аддавайце назад маё яйка», адбірае мужик у пана гарбуз. «Ну, добра, бяры золата», дастаў пан з кішэні тоўсты кашэль з манетамі, адлічыў 100 залатовак. «А як іх высежваць трэба, гэтых жарабят?» «А вельмі ж проста, ваша скавароддзе.
адказвае мужик. Самому трэба садзіцца. Не паню сажайце, не панят, не панянят, толькі самі і часцей варочайце. У вялікі кораб напакуйце кудзелі, каб мякенька яйку было, каб загарнуць, абкласці, ад холаду можна было. І 3 дні з яго не зласці. 3 тыдні, прабачце, з яго не зласці. Апошнія дні прыслухоўвайцеся добра, ці не пачынае варушыцца, брыкацца. Як толькі пачуеце, што лупінка трэснула, мігам саскоквайце. А то ў нашым сяле адзін пан так сядзеў, ды заснуў на жарабячым яйку і не пачуў, як яно трэснула. Заснуў жа крэпка. Дык жарабец як падбрыкнуў, дык гэты чалавек паляцеў потырч. Нагу паламаў, шыю скруціў. Вылечыўся, але так і ходзіць кульгавы, галаву на бок трохі трымае. У падарэйкі ходзіць з торбамі, бо нічога ўжо рабіць не ўмее. Ну, гэта я патраплю, пільную. І з торбамі я не пайду. Я не такі дурны, як вы, мужыкі. Але ж, паночку, вы ж разумнейшы. Нам бы во крыху вашага розуму, мужик адказвае. То хадзіце ж здаровенькія. І скоренька сядайце на гарбуза. На яйка, я хацеў сказаць, на яйка. Гэта яны такія вялікія, як гарбузы. Дык мне і сказалася гэтак яйка. Забраў пан гарбуз, аддаў слузе, пайшлі дадому. Усё зрабіў, як мужик сказаў. Сеў пан на гарбуз і сядзіць. Слугі каля яго круціцца, абслугоўваюць, а ён сядзіць, высежвае жарабца. Ну, прайшлі 3 тыдні, ніякага трэску пан не чуе, ніякага варушэння пад сабою. Ну, пасяжу яшчэ дні 3, думае пан. Дзень на дзень не прыходзіцца, гэта ж восень, а не вясна. Гэта ж дні карацейшыя. Пасядзеў яшчэ 3 дні, а гарбуз пад ім і разлезся, таму што згніў за гэты час. Плюнуў пан са злосці на мужика, устаў з гэтага яйка, злез з кораба, узяў таго гарбуза, вынес з дому, ды плюх яго за плот. А адтуль як ускочыць заяц, ды як панясецца. Спаў там заяц пад плотам. Ну, а пан падумаў, што гэта жарабятка пабегла, якую ён высежваў. Постой, вярніся, каненятка, я твой татка, бяжыць за ім пан і крычыць. А нейкі хлопчык праходзіў міма і кажа: пане, гэта заяц. Якое заніц? Не заніц на смаркач, а 100 рублёў аддаў за кірмашы. І бягом за тым зайцам, і бягом. Усё сяло рагатала з таго пана. І цяпер, як успомніць пра панскае жарабя з залатою грываю, дык за жываты хапаюцца ад смеху. І ванятка рагатаў, аж заходзіўся. А потым і кажа: дык можа і ў нас тое яйка, не яйка, а гарбуз, якое высежвае наша курыца. Мо таксама трэба было б даўно за плот выкінуць. Не, кажа дзед, наша яйка не гарбуз, у ім штосьці жывое варушыцца, сказаў вуркаток. Каб у яйку заяц быў ці кураня, то я б нюхам пачуў бы, сказаў сабака-брахун. У яйку хтосьці незнаёмы сядзіць. Дажывём, пабачым, сказаў дзед Аўлас. Нядоўга ўжо засталося. Вось такая цудоўная казка, вясёлая. Яшчэ раз вам раю узяць вось гэту кніжку ў бібліятэцы. Прыйдзі дзень, залацень і пачытаць цудоўныя вясёлыя казкі, якія напісаў беларускі пісьменнік Павел Місько. Дзякую за ўвагу!